Калі шчыра, я ачмурэў, калі даведаўся, што гэта было праўдай, і калі наш гістарычны рэдактар прапанаваў гэтую тэму. Глядзіце, у 1962 годзе на савецкія экраны выйшаў фільм «Людзі з чорнымі душамі» пра так званых здраднікаў савецкай радзімы з ліку беларусаў. Там шмат цікавай чорна-белай хронікі часоў Другой сусветнай вайны. Таму можна, у прынцыпе, глядзець без гука. Бо з гукам будуць фашысты, ублюдкі, лакеі захаду, вам не змыць мылам кроў савецкіх людзей з брудных рук і гэтак далей. Тут няма нічога ачмурэннага. Яно пачынаецца ў другой частцы фільма. Бо там шмат кажуць пра беглых, так бы мовіць, якія носяць планы вярнуцца на амерыканскіх танках менавіта ў Беларусь. Плюс гаворыцца пра антысаветчыкаў, якіх пракляты захад закідваў са зброі, радыёабсталяваннем і далярамі ўжо пасля вайны, ажно ў пачатку 1950-х. В ногу с недобитыми фашистами шагают сегодня верховоды белорусских националистов. В логове фашизма Мюнхене они приобрели эту батьковщину. Обращаются к Богу, а надеются только на Америку. Што ж гэта было такое і навошта беларусы пагаджаліся на натуральнае самагубства, скочыць у СССР з парашутам, каб там змагацца з бальшавікамі? Мы канал «Загляне сонца». Гэта будзе вельмі цікавы выпуск. Пагналі! Конец 40-х. Пачынаецца халодная вайна. У 1947 годзе паўстае ЦРУ. Раней амерыканцы займаліся ці то чыста вайсковай выведкай, ці сваімі унутранымі справамі. А зараз інтарэсы больш шырокія. Сапраўды ёсць чаканне хуткай новай сусветнай вайны. Замес у Карэі, які пачаўся летам 1950-га, бачыцца як пралог да новага глобальнага канфлікту захад супраць камуністычнага блоку. На тым самым захадзе даволі шмат эмігрантаў з СССР, якія не па сваёй волі пакінулі дом. Людзі не проста абжываюцца, але маюць мару вярнуцца. Ёсць і беларускія палітычныя структуры. Самыя заўважныя з іх это БНР і БЦР, Беларуская цэнтральная рада. Ты разумееш, што трэба выбудоўваць стасункі, у тым ліку з заходнімі спецслужбамі ЦРУ і Мі-6. Вітанні, вялікія вітанні Джеймсу Бонду. Джеймс Бонд. Дарэчы, выбралі новага актора на ягоную ролю. Названыя спецслужбы таксама зацікаўлены ў супрацы, бо ты паспрабуй і самастойна падрыхтуй спецоў па розных рэгіёнах СССР. Мова, сітуацыя, палітычны стан, геаграфія, звычкі і гэтак далей. Ну а тут гатовы ідэалагічна зараджаныя чувакі. Калі ласка, давайце працаваць. Дакладна таксама супрацоўнічалі з украінцамі, літоўцамі, расейцамі і гэтак далей. Мікола Абрамчык, на той момант прэзідэнт БНР, у выгнанні актыўна ангажуецца ў супрацу. Таксама долучаецца Барыс Рагуля, колішні кіраўнік кавалерыйскага эскадрону на Наваградчыне у гады Другой сусветнай вайны. У іх таксама ёсць свае сувязі, кантакты і вярбоўшчыкі. Яны праводзяць з людзямі размовы і падбіраюць добраахвотнікаў. У каго нармалёвая фізуха, сякі такі баявы досвед, ну і каб чалавек быў не засведчаны публічна. Гэта вельмі важна. У горадзе Кауфбойрен у Баварыі паўстае амерыканская база. Менавіта для падрыхтоўкі дыверсантаў з далейшым перакідваннем на тэрыторыю БССР. Ствараюцца групы, якія, канешне, не ведаюць адно пра аднаго. Нават між сабой камунікуюць толькі па мянушках. Савецкія спецслужбы, якія пасля пісалі пра ўсё гэта, ну і здымалі кіно, падкрэслівалі, што там было падрыхтоўка мега-камандас, выжыванне, канспірацыя, радыё, прыжкі з парашутамі, маскіроўка, страляючыя аўтаручкі. Яшчэ раз вітанне Джеймсу Бонду. 1, 2, 3. Паводле Цімоха Вострыкава, які пражыў даўжэй за ўсіх з гэтых навучэнцаў і пакінуў пасля сябе невялікія, але ўсё ж такі ўспаміны, падрыхтоўка, шчыра кажучы, была не аб чым. Хутчэй для выгляду. Магчыма, гэта датычна толькі ягонай падгрупы, бо мы не ведаем дакладна, як і колькі гэтых групаў было агулам. Бо вядома толькі імёны забітых і арыштаваных. Гэты беларускі праект у амерыканскіх доках меў кодавую назву «Аэквор», а асобныя ўдзельнікі мелі крыптанімы «Кампосанто», плюс асабістыя нумары. Сумная іронія лёсу ў тым, што «Кампосанто» з іспанскай мовы перакладаецца як «могілкі», бо так яно шмат для каго і, на жаль, сталася. Першым быў Янка Філістовіч, чалавек 1926 году нараджэння, то бок на момент
актыўных падзеяў яму 25 гадоў. З Вілейшчыны пасля вайны аказаўся на захадзе перакананы антысаветчык. Ну і далей яго насіла жыццё. У Парыжы пазнаёміўся з Міколам Абрамчыкам, і гэтае знаёмства стала вырашальным. Філістовіч пачынаў вучыцца нават у Сарбоне ды Лювэне, але па ўспамінах ягонага сябра Янкі Запрудніка ўжо тады да вучобы ставіўся такое сабе. Тыпу ўвесь час у сваіх думках, бо планавалася гэтае вяртанне ў Беларусь з аўтаматам. Дарэчы, ён паспеў яшчэ і стаць сябрам рады БНР, то бок уваходзіў у кіруючы орган гэтай інстытуцыі. Вось ён і быў першым, скочыў 9 верасня 1951 году. Іллянскі раён тагачаснай Маладзечанскай вобласці. Была ў нас такая. Задача Філістовіча было выйсці на антысавецкіх партызанаў, якія яшчэ дзейнічалі ў тым раёне, і пачаць разам з імі дзвіж Парыж ад імя БНР. Тыпу, вы не адныя, а зусім хутка Трэцяя сусветная вайна. Давайце актыўна рыхтавацца. Ну і ён сапраўды выйшаў на групу Мікуліча. Гэта быў такі чалавек, які сышоў у лес у 1949 годзе, у часе вайны служыў у паліцыі. Ну і там, у тым лесе, яму падпарадкоўвалася са зброяй 10 чалавекаў. Захаваўся і ўсяго адзін з здымак гэтай групы на, так бы мовіць, прывале у лесе. Хаця невядома, колькі яшчэ ўсяго цікавага хаваюць архівы КДБ. Ну, Філістовіч паказаў ім докі, нібыта я прадстаўнік БНР, эмісар захаду, хутка вайна. Людзі яму паверылі і партызанілі ўжо аб'яднана разам. А самі лясныя людзі нават прынялі прысягу на вернасць БНР з падачы таго самага Янкі Філістовіча. Цікава, чаму менавіта заходняя Беларусь? Адказы вельмі простыя, бо тут, першае, саветызацыя яшчэ не была такой глыбокай, як на ўсходзе. Перыяд 1921-39 гэта вельмі важная 20-годка, якая прайшла без саветаў. Пры гэтым самі савецкія парадкі людзі ўжо бачылі, і шмат хто з іх люта ненавідзелі. 2. Тут памяталі, што саветы прыходзяць і сыходзяць туды-сюды. І ў 1920 і ў перыяд 39-41 так было. То бок, можа, і гэтыя его саветы часовыя. Прасцей было пераканаць, што маятнік зноў пачне хадзіць хадуном і межы перасунуцца. Што казаць, калі нават пад горадняй у 1960-е агаманілі пра тое, што вунь там, на тых азёрах усплываюць заходнія падводныя лодкі, набраць паветра, і хутка будзе вайна. Людзі жылі і чакалі, верылі, што у казкі будзе шчаслівы канец. Чым займалася група Філістовіча? Апроч банальнага выжывання ў лесе, бо справа складаная, спрабавала наладзіць прапаганду. Гэта, дарэчы, стала пасля зачэпкай для маладзечанскіх чакістаў. Падчас налёту на адну з крамаў чамусьці вынеслі друкарскае абсталяванне. Ну, навошта гэта было рабіць? А вось жа, рабіць агітацыю, друкаваць газету «Жыве Беларусь» і ўсё такое. Канечне, задачай на выраз было, каб да групы далучалася ўсё больш і больш людзей і паўстала беларускае нацыянальнае вызвольнае войска. Планы былі вялікія, але магчымасці, канешне, не. Ну і чэкісты палявалі за групай. Ведалі, што тут недзе прызямліўся чэл з парашутам, але ж дзе ён падзеўся. Быў нават вельмі камічны момант, што самого таго парашута адзін з вясковых людзей, які яго знайшоў, зрабіў спадніцы для сваіх дочак, бо тканіна ж белая, прыгожая, ну і ў дэфіцыце. Так ці інакш групу знайшлі. Быў бой, людзей перастралялі, але самого Філістовіча сярод трупаў не знайшлі. Янка сышоў і блукаў пэўны час, пакуль не зайшоў перахавацца ў хату да свайго колішняга аднакашніка. Той быў ужо завірбаваны МГБ. Даў хлопцу чайку папіць, але не простага чайку, а са снатворным. Той заснуў сабе шчасліва, а калі прачнуўся, вакол ужо стаялі чэкісты. Такая, прынамсі, тых самых чэкістаў версія падзеяў. Яго павезлі ў амерыканку, у Менск, і мурыжылі там на допытах 5 доўгіх месяцаў. Цікава, што на НТ у 2010 годзе знялі нават фільм на тэму серыі «Зваротны адлік», дзе падкрэслівалі, што следчыя да Філістовіча паставіліся з вялікай павагай. Тыпу, чалавек крэпкі, разумны, плюс спрытны, хаваўся ад іх цэлы год, ад верасня 1951 году до верасня 1952. Але фанатык і для перавербоўкі у мэтах патрэбных БСР не падыходзіць. Вынік – расстрэл напрыканцы 1953 году. Зразумела, што ані дата дакладнай гэтай падзеі, ані месца пахавання невядомы. Незадоўга да таго, як у верасні 52-го чэкісты возьмуць Філістовіча, амерыканцы рыхтавалі на старт групу парашутыстаў, больш вядомую як група Вострыкава. Ці мог Вострыкаў чалавек з усходу Беларусі, з Гомельшчыны. У 1922 годзе ён нарадзіўся. Бацька ягоны быў рэпрэсаваны, а пасля загінуў у Гулагу. Падчас вайны Вострыкава забралі ў Остарбайтэры немцы. Але там Вострыкаў пасварыўся з нейкім сваім кіраўніком, нямецкім, зразумеў, даў у морду і збег. Пасля вайны
аказаўся на захадзе. Вучыўся ў гімназіі імя Янкі Купалы ў Міхельсдорфе. Тут ужо сфарміраваліся цалкам дакладна ягоныя погляды. Да антысавецкіх дадаліся, што вельмі важна, беларускі, прабеларускі. Працаваў вуглякопам у Брытаніі, вучыўся ў Лювенскім універы, а далей ужо гісторыя падобна на Філістовіча. Вярбоўка, згода, лагер падрыхтоўкі, парашут, БССР. Тую групу з некалькіх чалавекаў выкінулі з парашутамі ў канцы жніўня 1952 году. Адбылося гэта ў Налібокскай пушчы непадалёк ад вёскі Кляцішча. Задачамі іхнымі былі збор інфармацыі пра ўнутраную сітуацыю ў БСР, вярбоўка супрацоўнікаў дзяржапарату, звязаных з дакументамі і пашпартнай сістэмай. У ідэале трэба было самім легалізавацца і ўвайсці ў дзяржапарат. Перадача звестак пра антысавецкія групы ў БСР, па магчымасці ўсталявання кантактаў. Ну і, канешне, трэба было все гэта перапрацоўваць і паведамляць па радыё. Тут трэба зазначыць важны момант. Толькі ў фільмах пра тройчы ўзгаданага Bond. James Bond. выведнікі найперш нешта ўзрываюць і страляюць хаатычна ва ўсе бакі. Адной рукой пры гэтым яны трымаюць прыгожую жанчыну, а ў іншай трымаюць бакал з марціні. На практыцы гэта, як правіла, ціхая, марудная, маўклівая праца, хоць, канешне, і са зброяй на ўсялякі выпадак. Усіх арыштавалі на працягу 2 тыдняў, то бок гісторыя вельмі сумная і кароткая. Па меркаванні Вострыкава ўсё ад пачатку пахла лайном. Па нейкіх прычынах саветы ведалі пра дэсант, то бок недзе, напэўна, меўся крот. Ну, напрыклад, у лесе, у якім чэлі высадзіліся, блукалі незразумелыя грыбнікі. Чамусьці з пустымі кошыкамі і чамусьці ўсе на адзін твар. Такое сабе. Ну і даверу ўнутры групы таксама не існавала. Усе адзін аднаго падазравалі і вельмі актыўна падазравалі. Зброю розны патрэбны ніштяк прыкапалі, а група расцярушылася. У выніку адзін быў забіты пры затрыманні. Іншы, Артюшэўскі, з вялікай верагоднасцю пайшоў на супрацу з ворганамі, бо быў памілаваны ў 1956 годзе. Яшчэ адзін загінуў у лагеры. Ну, так бы мовіць, залічылі ў бальнічцы. Ну а Вострыкава доўга мурыжылі, схілялі да супрацы. У выніку далі аж до 25 гадоў лагероў, а седзеў з іх 23. Поехал по этапу у Мордовию. Гражданин Остриков, это ваш пистолет? Пистолет это наш, для нашей группы пытаться. Пистолет этот был выдан для нашей группы. Американская разведка выдала для каждого члена нашей группы бесшумный пистолет, автомат, 2 маленьких пистолета, нож и авторучка, стреляющую газом. Цікава, што па ўспамінах Цімоха, а ён яшчэ паспеў пабегаць па канспіратыўных адрасах, але ўжо не маючы ніякага давера да іх уласнікаў. Тая група, якая яго брала, ведала дахера чаго, што не павінна была. Напрыклад, падчас затрымання яго адмыслова трымалі за каўнер, бо ведалі, што там зашыта ампула з атрутай, каб кусь раз і на той свет. З гэтага, а ў дадатак з таго, што рыхтавалі іх так-сяк, пазней, праз шмат гадоў, Вострыкаў зрабіў выснову. Амерыканцы адправілі іх натуральна на ўбой. Магчыма, каб прыкрыць іншага агента ці іншую групу, якую скідывалі з парашутам сінхронна. Тыпу, мы ахвяруем вамі, але вашы калегі працуюць вельмі добра і дакладна і маюць на гэта магчымасць. Выйшаў на волю толькі ў 1975 годзе. Ажаніўся. Працаваў на заводзе. Можна толькі пазайздросціць ідэйнасці Вострыкава, бо ён далей размаўляў па-беларуску, кантактаваў з іншымі былымі палітзэкамі, агітаваў на заводзе супраць вайны ў Афганістане. Пры гэтым чалавек прыўкрасна ведаў, што за ім весь час няспынна сачылі КДБшнікі ажно да скону СССР. Ну а тэлефон, зразумела, увесь час праслухоўваўся. У сваіх успамінах Вострыкаў піша і нават дае нумары чувакам, якія прыходзілі да яго і набіваліся да яго ў сябры. Гэта ўжо 70-е, 80-е. Тыпу, вось гэты сука, вось гэты таксама па заданні. Ну і чытаем з ягоных успамінаў. 6-м прыйшоў Бяляцкі Алесь, паэт. Зусім мне незнаёмы. Можа, гэты і не быў па заданню. Ён мяне заклікаў быць актыўным беларусам. Ну, то бок тут такое сутыкненне пакаленняў, бо прадстаўнікі майстроўні і талакі сапраўды хадзілі па былых палітзэкаў, пра каго ведалі, зразумела, паразмаўляць, навязаць кантакт, ну і павучыцца. Дарэчы, пра майстроўню у нас ёсць адмысловы выпуск, калі ласка, паглядзіце яго і падпішыцеся на канал. Нам будзе вельмі карысна і вельмі прыемна. У 1993 годзе Вострыкаў перадаў невялічкі рукапіс сваіх успамінаў на захад сваім старым сябрам яшчэ па Лювіну і вугальных шахтах, бо, ну, толькі ім і давяраў. Памёр у 2007 годзе. Успаміны выйшлі на наступны год, у 2008, пасля ягонай смерці. Магчыма, пра ўсё гэта некалі будзе зняты фільм, бо яно таго варта.
Цікава, што пра гібель Філістовіча на захадзе наогул доўгі час не ведалі. Пра групу Вострыкава тое самае. Хоць саветы з дапамогай Арцішэўска, найбольш верагодна, што акурат яго перавербавалі, працягвалі такую радыё гульню з ЦРУ. То бок абменьваліся паведамленнямі тыпу група жывая і актыўна дзейнічае. Толькі ў 60-х савецкая ўлада выкарыстала ўсе гэтыя матэрыялы ў прапагандзе. Артыкул у камсамольскай праўдзе «Квадрат Б-52», кніга «Саўдзельнікі ў злачынствах», ну і той самы фільм, з якога мы пачыналі гэты расповед. От народного суда убежали за границу Абрамчики, Островские, Мерляки, а служебные лица правительства Соединенных Штатов Америки выражают им сочувствие. Кропка ў супрацы ЦРУ з беларускімі эмігранцкімі цэнтрамі насамрэч была пастаўлена яшчэ раней, у першай палове 50-х, бо сама справа з дэсантамі не паказала сябе добра. Плюс Трэцяя сусветная вайна была адкладзена на невызначаны час. Ну, а эмігранцкія лідары з усёй павагай да іх проста гублялі сувязь з рэчаіснасцю. У эмігранцкай прэсе пісалі, нібыта ў Беларусі ў лясах ваюе цэлая вызвольная армія, але што там адбываецца насамрэч, ніхто, канешне, не ведаў. У рэальнасці пасля вайны і да пачатку 50-х у лесах, асабліва заходняй Беларусі, сапраўды працавала шмат антысавецкіх групаў, але яны былі хаатычныя і дзейнічалі самі па сабе, без сувязі і без заходніх лікаводаў. Можа, таму так доўга і пратрымаліся. Спроба палітыкаў узяць гэта пад кантроль і ўзначаліць пайшла прахам. Ну, а нам застаецца нагадаць, што гэты канал «Загляне сонца» і зрабіць высновы. І ўсё ж зняць капелюш перад маладымі, здаровымі людзьмі, якія свядома памянялі Сарбону і Лювен на лясы на Лібоўскай пушчы, лагеры ды безыменныя магілы. Бо гэта ўсё ж такі кшталт геройства. Давайце белусець разам. Пакуль.